Это вот такі вобраз, якім мы схопліваем реальнасць. И это, в общем, такой билет в будущее. Что такое идея Европы? Это кавярни, кафе. То есть у нас росквит европейской идеи. Такая болезнь недавно образовавшейся нации, да? Доглядание самих себе, самой супольности. Историк идей Игорь Бабков. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», падчас якой мы працягваем намацаваць, адшукаваць, вымаўляць і прамаўляць, спрабаваць, прынамсі, нацыянальную ідэю Беларусі. Па завядзёнцы вядучыя праграмы Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, і ў нас сёння адмысловы госць, якому можа па статусе належыць займацца, можа быць, фармуляваннем нацыянальнай ідэі, літаратар, філосаф, кандыдат філасофскіх навук, дацэнт. І вось што мне больш за ўсё падабаецца, я вот выпісаў сабе спецыяльна, гісторык ідэй Игорь Бабков. Добрый день, спадар Игорь. Вот з таго, што мне найбольш спадабалася, гісторык ідэй, можа быць, і пачнем. Можа быць, сярод гэтай гісторыі ідэй, там недзе і прыхавалася нацыянальная ідэя, якую можна вот адразу ўзяць, выцягнуць. Вы як гісторык там па картатэцы пашукаеце, оп, вот яна, трэба, бярыце. Это пытанне, я так разумею, про тое, што такое гісторыя ідэі ўвогуле, да? І ці ёсць там сярод вот гэтага ўсяго багацця і беларуская ідэя. Так? Ну так. Я думаю, што вот калі праз пару годзікаў хтосьці пачне шукаць у Гугле і набярэ там беларуская ідэя, то першы вынік выведзе яго на артыкул в Вікіпедыі, дзе будзе напісана літаральна наступная там беларуская ідэя, перадача Зміцера Лукашука, якая там адбывалася в 18-19 годзе, і вот далей там пералік всех удзельнікаў, і напрыканцы ўжо такім дробным шрифтам у гэтага тэрміна могуць быць яшчэ і іншыя значэнні. Там глядзіце, вот гэта. І гэта такі, можа быць, выглядае анекдот, але насамрэч гэта, в гэтым ёсць вельмі важны змест, вот у такім жарце, таму што вот все мы думаем, што беларуская ідэя, нацыянальная ідэя гэта вот нейкі грыбочак, які знаходзіцца в лесе, і вот варта схадзіць, добра пашукаць, і мы выцягнем, прынясем гэты грыбочак назад, сюды да нас, да? А ў той жа час нацыянальная ідэя можа быць зусім і не грыбочкам. Можа быць, гэта месца, гэта можа быць прастора, нейкая прастора внутры нацыянальнай культуры, дзе адбываецца гэтае штодзённае абмеркаванне праграмаў і задачаў нацыі. То есть в гэтым сэнсе нацыянальная ідэя не прадукт гатовы да ўжывання, і не нейкі аб'ект, які мы можам пабачыць, а хутчэй, па Абдзіраловічу шлях, працэс. То есть і галоўнае, каб было гэтае месца само. Да? То есть былі публічныя прасторы, куды можна прыйсці і куды можна пакласці гэтыя свае развагі. В этом сэнсе ініцыятыва Еўрарадыё і такая перадача, это фантастычна прыгожы пачатак беларускай ідэі, я бы сказаў. А можна я вось яшчэ адно удакладненне? Справа ў тым, што як толькі мы з Максам пачалі рабіць эту праграму, то у нас вельмі часта сярод каментароў з'яўляўся такі допіс. Чалавек адзін пісаў: перш чым разважаць, фармуляваць нацыянальную ідэю, вы б патлумачылі, а што гэта ўвогуле такое нацыянальная ідэя? То есть вот не фармулёўка яе, не слоган, а што гэта ввогуле такое? Маўляў, патлумачыць трэба людзям, што мы шукаем, а тады ўжо далей будзем шукаць. Я калі задаў гэтае пытанне Валянціну Акудовічу, ён так паціснуў плечамі, сказаў: я не ведаю. А вы?
Ён ведае, канешне, просто не прызнаўся адразу просто так. От Валентин, ён такі любіць пагуляцца ў хованкі, як бы з самім сабой і з астатнімі. Но насамрэч все досыць проста. То есть ёсць два старагрэцкія словы. Гэта ідэя і эйдас. І тое, і адно, і другое слово звязанае з вобразам, вот з нейкай магчымасцю чалавека бачыць рэчы. Да, то есть вот гэта ідэя, гэта той вобраз, які, напрыклад, сядзіць у нашай свядомасці, у нашай галаве, і вот калі мы глядзім на гэты кавалак дрэва, мы думаем стол, альбо на іншы кавалак дрэва, і таксама думаем стол. То есть штосьці ёсць в нашай свядомасці, што дазваляе звязаць вот, як бы, ну, самыя розныя рэчы у адно, у цэлае. Да? Вот тое самае і з ну і эйдас тое ж самае. Гэта вот такі вобраз, якім мы схопліваем рэальнасць. Тое самае і з нацыянальнай ідэяй. То есть насамрэч Беларусь гэта ну, вялікая разнастайнасць людзей, думак, рэчаў, там, тэрыторый, часу, як бы, што нам дазваляе схапіць все гэта в адно і гаварыць пра все гэта як пра Беларусь. Вот гэтая самая нацыянальная ідэя, да? То есть ідэя як форма, якая збірае в адно вот всю гэтую разнастайнасць. І ўжо далей мы можам аналізаваць і рабіць ну, вот з гэтым цэлым ну, наступныя працэдуры. Напрыклад, ну, задаваць пытанні нейкія. А што нам рабіць там, вот, в межах гэтай супольнасці? Да? А якая ў нас ідэнтычнасць? А якая гісторыя? А якая будучыня? Ну, і гэтак далей, гэтак далей. Мой вопрос прозвучит несколько по-другому. Вот все говорят, что Беларусь – это такая запоздавшая нация, то есть кругом нации есть, а у белорусов нет. И с другой стороны, все говорят, ну, ученые-мужи, говорят, что вот сам концепт нации, он доживает свои последние, может быть, там, десятилетия. Потому что нации, они, вот их все меньше и меньше. То есть вот есть люди, которые называют себя французами, но они вот, есть опросы, и по этим опросам, они за Францию воевать в случае войны, не дай бог, конечно, они не пойдут. Вот они пойдут воевать за свой город, за свою провинцию. Это для них действительно важно. А вот идти воевать за всю Францию им не интересно. Или они готовы воевать еще за всю Европу. Тоже такое бывает. Но вот за какой-то вот отдельный кусок земли они не готовы. У меня был такой опыт. Я, так получилось, пообщался с одним таким суровым баскским сепаратистом. Вот, настоящий баск. Но он хорошо по-русски болтал. Вот, и он говорил о том, что почему баски против Испании. Он говорит, я люблю свою Баскию, и я люблю столицу басков, Бильбао. Вот. И при этом, говорит, я очень люблю Европу. Вот. Я люблю Европу, и я хочу, чтобы Бильбао, Баския, напрямую подчинялась Брюсселю, общеевропейскому центру. Точно так же, как какой-нибудь американский штат напрямую подчиняется, ну, отчитывается перед Вашингтоном. Ну, не во всех вопросах, но вот. Я, говорит, как он сказал, я за Соединенные Штаты Европы, в которых, да, и в Соединенных Штатах Европы мне не нужен Мадрид. Потому что Мадрид – это прокладка между мной и Брюсселем, а зачем она мне нужна? Да, вот. И в этой связи, вот, если представим себе будущее, то вот предположим, что Беларусь входит вот в эти Соединенные Штаты Европы, и, в общем, Минск, он как бы вот исчезает. Да, появляется Гомель, появляется Могилев, ну, отдельные регионы, которые напрямую общаются. Ну, или, может, как-то они там вместе, там, Гомель с Могилевым вместе. И тогда получается, что вот эта неразвитость белорусской нации, ну, как белорусов как нации, она может быть таким билетом в будущее. Они быстрее всего примут вот дробление, ну, как бы общеевропейское, и Франция раздробится, и Германия раздробится, и Беларусь раздробится на куски. И это, в общем, такой билет в будущее. Вот как вам такое мнение? Ну, Максим, вы тут пераказалі па сутнасці дыскусіі і аргументы, беларускія дыскусіі, ясна, апошніх можа быць 10-15 год і пра спозненую нацыю, і пра вот, магчымасць як бы кампенсаваць гэтае спазненне такім больш шырокім еўрапейскім кантэкстам. Все гэта было бы прыўкрасна, калі б мы з вами размаўлялі яшчэ, можа быць, 3-4-5 год таму. Гэтая карцінка, ну і все гэтыя ідэі цудоўна працавалі. Да? Ну, але за апошнія
4-5 год все настолько изменилось в самой Европе, да, на самом Заходе, в самом центре, да, самі дискусії настолько радикально змясціліся, як бы зусім в іншыя пункты, іншыя кропкі, што ну вот зараз нават абмяркоўваць гэта крышачку ну так анахронічна, да, спазніўшаяся нацыя. Не, это не папрок вам, да? Не. Просто вот я добавить, вот тут недавно Макрон сказал, что да к черту эту Англию, которая ушла со своим Брекситом, она нам никогда не нравилась. Вот, они вообще, в общем, не очень хорошие европейцы, эти англичане. И он говорил о том, что давайте перезагрузим Евросоюз. Давайте избавимся от всех этих вот евроскептиков, вот этих всех плохих людей, которые мешают нам жить вместе. Да, и заново у нас будет вот свой большой Евросоюз. Мы вернемся вот к идеалам нулевых годов, когда вот все верили в том, что европейские штаты, Соединенные Штаты Европы, они неизбежны, они вот на нас надвигаются. То есть, в общем, вот, как мне кажется, это не полностью анахронизм. То есть коло повернулось из да, ног. То есть, как бы, есть я и Макрон. Себе не поважаю. Да, ну, Макрона слухаць просто это зусім іншы ўзровень, да? То есть калі слухаць, шукаючы дыягназаў і нейкіх аналізаў сітуацыі, то все ж такі еўрапейскіх інтэлектуалаў, якія, як і мы цяпер, таксама засядаюць у сваіх там сінк-танках, розных як бы цэнтрах for advanced, як бы, ну, іх і так далей, дзе-нибудь в Вене, напрыклад, Іван Краштев, альбо там, ну, вот яшчэ. І вот яны там абмяркоўваюць рэальныя праблемы. А вот всех это европейские политики, ну вот, ну это то же самое, что спрабаваць там анализовать проблематику там как бы России по Путину там альбо Белоруссии по Лукашенко. Это, конечно, важные симптомы, вот, але все ж таки, ну про іншае ідзе гутарка. То есть, калі вернуться до самого пачатку, до того спозненая як бы беларуская нацыя і ці завершаная. У нас якраз на гэтую тэму не так давно была дыскусія ў калегіуме. Павел Церашкович, Валентина Кудович, там Мацкевич, все яны махали руками. Вот. І ясно, что да, что беларуская нацыя адбылася. Зусім не так, не по нямецкаму сцэнару і не по французскаму. По сцэнару нават не зусім класічнаму ўсходнееўрапейскаму, а ну, по такому як бы посткаланіяльнаму, да, сцэнару. Да? То есть, каб зразумець, што адбываецца з беларускай нацыяй, мала чытаць там ну, класіку еўрапейскіх даследаванняў, а трэба, вот, як мы з вами гаварылі, Саіда, Абхабку, то есть вот всех гэтых посткаланіялістаў, якія ну, не ўваходзяць у кола чытання ну, такого звычайного прагрэсіўнага беларускага інтэлектуала. Ім дастаткова, ну не ведаю, Томаса Мана, там, Кафкі і там, Набокова, да? То есть, як бы, и вот это вот набор все. Да? Оказывается, что нет, беларуская нацыя вельмі дзіўная, і она не такая, да? Але вот ёсць пэўныя механізмы, якія забяспечваюць цэльнасць, як бы, ну, супольнасці, кампенсуючы, напрыклад, там моўны раскол, да, як бы, ці там вот геапалітычны раскол, ці вот гэтую арыентацыю, калі мы можам гаварыць, што, напрыклад, Беларусь гэта цэнтральнаеўрапейская нацыя па свайму культурнаму тыпу і ўсходнееўрапейская па сваёй палітычнай арыентацыі. То есть вот в одном флаконе мы як бы две супрацьлеглыя трымаем і абсолютно разорваныя канцэпцыі. В свой час, на пачатку нулевых, каб неяк вот, ну, придумаць схему, мы собраліся і ну, стварылі такую канцэпцыю памежжа ўсходнееўрапейскага. Мы придумали, і там, ну, і там выходзіў часопіс, там перекрёсткі в ЕГУ, я быў галоўным рэдактарам, мы там друкавалі шмат украінцаў, малдаванаў, як бы беларусаў, но не толькі там перакладалі много рэчаў сусветнай спадчыны. Да? То есть, якім чынам вот гэтае памежжа утрымоўвае сваю цэльнасць. Я калісьці, вот, будучы на варшаўскай адной з канферэнцый, ну, так склалася, што меў размовы практычна адначасова з Бжезінскім, як бы, і з Хантингтонам. У Хантингтона якраз як бы гэтая ідэя
цывілізацыйнай вайны, культурных войнаў, цывілізацыйнага раскола, і вы памятаеце, што гэтая лінія якраз праходзіць пасярэдзіне Беларусі, там Украіны і Малдовы. І вот пытанне, якое задаў мне Бжезінскі, гучала прыблізна так: вот растлумачце мне, чаму Злучаныя Штаты Амерыкі мусяць сур'ёзна ўспрымаць там Беларусь, Украіну, як бы, і Молдова не гучала, да? Таму што вот па всех рэцэптах вы мусіце раскалоцца і проста адысці, адна частка там на захад, другая на ўсход, да? І вот як бы мы мелі 2 гадзіны такой вот падобнай размовы, дыскусію. І, напрыклад, растлумачыць, чаму Украіна раскалолася па гэтай лініі, а Беларусь не раскалолася. Украина раскололась не по этой линии. Не, я разумею, да, это такое перебольшение, конечно, там агрессия, там все такое, но тем не меньше, да. То есть я бы сказал, что проблематика национальной идеи, идентичности вот белорусской нации, это не просто, вот так само галасы гучали у вас, что вот это там как бы локальная некая такая провинцийная проблематика, некие периферийные интеллектуальчики этим займаются, а мы такие вот зусім прогрессивные, универсальные, нас цікавить космос, там как бы, ну вот что-то такое. Насамрэч, вот проблематика и вот этого памежжа усходнеевропейского и идентичности, і тых версіяў нацыягенеза, якія мы тут маем, гэта тое, што знаходзіцца в самым топе сацыяльных і гуманітарных праблемаў вот сённяшняй еўрапейскай эліты. Ну, сорі, што я так ужо. Я так разумею, што вы ўжо парадавалі сваім сцвярджэннем, што беларусы як нацыя адбылася, склалася. Мы як рамантыкі зараз мяркуем, што раз нацыя ёсць, у яе павінна з'явіцца нацыянальная ідэя. Іншыя, вот, якія тут у нас таксама людзі былі, казалі: а скажыце, вот якая ў Германіі нацыянальная ідэя, ці ва Францыі, навошта беларусам нейкім вот свая нацыянальная ідэя, што яны лепш за тых жа немцаў ці французаў? Вот навошта нам нацыянальная ідэя на сёння? Ну вот калі людзі пачынаюць гаварыць, што вот там як бы у немцаў, у брытанцаў не было нацыянальнай ідэі, там... Не, была, а зараз няма. Вот назовите зараз, якая ў іх ідэя. Насамрэч, і немцы, і брытанцы, і французы, і Европа мелі в якасці, ну, таго, што мы назовем там нацыянальнай ідэі, універсальныя дыскурсы. То есть яны выбралі вельмі хітра. Яны не выбіралі в якасці задачы нацыянальнай, вот, напрыклад, там, як бы, падмесці вот гэты, як бы, левы куточак в нашай хаце, да, як бы, ці яшчэ што-небудзь такое. А вот ашчаслівіць чалавецтва. Ну, ашчаслівіць з дапамогай навукі, з дапамогай, ну, напрыклад, тая ж дэмакратыя, правы чалавека, там, вот весь набор заходніх каштоўнасцяў, як бы, сучаснага захада, які мы успрымаем як штосьці універсальнае і не прывязанае да месца, да кантэкста. Насамрэч яно прывязанае. Гэта вот тыя самыя заходнія краіны, якія прыдумалі для сябе і для рэшты света вось як бы такі набор. І праблема ў тым, што зараз все гэта, ну, не так добра працуе, як, ну, в першай палове там ці в другой палове 20-го стагоддзя, да? А вось як бы в Брытаніі, напрыклад, апошні бестселлер, які абмяркоўваецца, апошняя кніга пра брытанскую ідэнтычнасць і брытанскую нацыянальную ідэю, гучыць, калі яе перакласці на беларускую мову, тутэйшыя і не тутэйшыя. То есть люди from here і люди адсюль і люди з ніадкуль. І пра што брытанцы як бы, ну, вот, дыскутуюць і спрачаюцца? Пра тое, што брытанскае грамадства раскалолася. Замест, ну, вот такого традыцыйнага, моцнага сярэдняга класа, яны маюць як бы сёння адукаваную, прагрэсіўную меншасць, ну, сканцэнтраваную ў гарадах, не прывязаную да тэрыторыі, да, ну, вот, да сваёй прасторы. І большасць, якая, ну, вот сядзіць там як бы брытанскай правінцыі альбо в абласных гарадках, і вот гэтыя 2 часткі брытанскага грамадства, яны адзін адну не разумеюць. Універсальныя эліты, яны настолькі
ну, вот, як бы абразліва і наплевательски ставяцца і канструююць вот, як бы вобраз гэтай цёмнай брытанскай масы, што, ну, сама цёмная брытанская маса пачынае праводзіць сябе сапраўды па-цёмнаму. І адсюль Брексіт, адсюль, як бы, ну, вот, ненавісць там, як бы, да занадта разумных, ну, і гэтак далей, гэтак далей. А вось. Так што... Мы падыходзім да таго, што зараз і тым жа самым брытанцам трэба нейкую нацыянальную ідэю сваю прыдумляць. То есть, напрыклад, што абмяркоўваецца сёння в Европе і в Злучаных Штатах в якасці асноўнай тэмы? Абмяркоўваецца вымыванне сярэдняй класы. Вот калі в аснове, ну, вот, як бы самой ідэі захада і заходняга грамадства лежала вельмі моцная сярэдняя класа, якая была якраз апірышчам і дэмакратыі, там, як бы, і правоў чалавека, і каштоўнасцяў всех гэтых, то у выніку узвышэння Китая і вот всех гэтых перадзелаў на сусветным рынку захад пачаў радыкальна бяднець, і еўрапейскія краіны. І ўпершыню вот сёння в Европе і в Злучаных Штатах Амерыкі большасць людзей не верыць в будучыню. Яны лічаць, што, як бы, будучыня не, ну, будучыня іх не чакае палепшэнне там эканамічнае, вот нейкае іншае. І тут глеба вот гэтых новых аўтарытарызмаў, якія даюць лёгкія адказы, ну, вот выходзяць з гэтымі новымі рэцэптамі. І тут мы, вот глядзіце, в гэты момант мы вяртаемся ў Беларусь і пачынаем углядацца. Вот, ага, а ў нас жа аўтарытарызм з сярэдзіны 90-х. І мы, як бы, ну, вот, думаючы пра карані беларускага аўтарытарызма, мы традыцыйна казалі, што, ну, таго, што мы цёмныя, такія забітыя, вясковыя, спазніліся. А ведь вот калі зараз мы на гэтую парадыгму еўрапейскую глядзім і параўноўваем, ну, Беларусь з Европай, мы разумеем, што сярэдзіна 90-х гэта той же самы працэс у Беларусі размывання сярэдняй класы. То есть тая гарадская большасць беларусаў, якая прызвычаілася в познесавецкія часы да пэўнага ўзроўня дабрабыта, ну, да пазітыўнага развіцця, вот раптам яна адчула сябе абрабаванай, і вот вам як бы аўтарытарызм, аўтарытарны там варыянт. То есть оказывается, што беларускі аўтарытарызм гэта першая ластаўка вот гэтых новых еўрапейскіх і заходніх аўтарытарызмаў, да? І, умоўна кажучы, Акудовіч калісьці пажартаваў в нулявых, да, што там Беларусь сёння гэта Францыя заўтра. Да? Вот так яно і атрымоўваецца са зменай там парадыгмы. Я, можа, памыляюся, але ў мяне склалася такое ўражанне, што вот і аўтарытарызм-то ў нас з-за таго, што ў нас своечасова нацыянальная ідэя не была сфармуляваная. Я вот хотел бы добавить реплику предыдущего оратора. Вот мне так кажется, что Александр Егорович, ну, вот, и вообще вот как бы такая история белорусского авторитаризма, она, у нее много параллелей с историей авторитаризма в Прибалтике. Да, мы же как бы вот знаем... 30-е, да, 30-й год. То есть мы знаем, что накануне, пока Советский Союз там, в 39-м, 40-х годах пришел в Прибалтику, к тому времени там там было 3 маленьких таких диктатора, они ориентировались на, скорее, итальянский фашизм, да? Ну, то есть вот как-то вот, то есть это был Сметона в Литве, это был Ульманис в Латвии, и Константин Пяц в Эстонии, да? В общем, и если так мы сравним программу Ульманиса в отношении Латвии и программу Александра Егоровича в отношении Беларуси, то, в общем, там много будет параллелей. Там тоже про порядочек было много, про нашу вот настоящую... Мы вот кто-то там со знаком качества, там были немцы со знаком качества, здесь мы... То есть мне так кажется, что... То есть просто обычно, когда говорят про белорусский авторитаризм, его сравнивают с авторитаризмом в Центральной Азии. То есть, как бы, то есть Александр Егорович, ну, как бы, да, вот, лидер, он идет через запятую, через там с Гурбангулы Мелликулиевичем Бердымухамедовым, там, Султаном Назарбаевым и так далее. Но как бы это совсем другая история, да, там,
в Центральной Азии. Здесь она, скорее всего, такая болезнь недавно образовавшейся нации, да. То есть, в общем, ни один из прибалтийских народов просто они не справились с независимостью, в итоге оказались вот у них один за другим 3 своих маленьких. Мне здаецца, што там зусім іншыя гісторыі, таму што все ж такі, ну і ввогуле спрабаваць адкінуць, як бы вот вымеряць сябе па мінуламу, прычым такому далёкаму, но это занадта ўжо просто як бы неадэкватна, таму што ну все ж такі вот грамадствы балтыйскіх краінаў 20-30-е гады гэта вясковыя пераважна грамадствы з вымытымі элітамі, таму што эліты былі альбо там нямецкія, альбо ну вот расійская імперія, там вот альбо польскія эліты, калі казаць пра Літву, да? То есть калі мы гаворым пра Беларусь 80-х і пачатку 90-х, вот перад прыходам аўтарытарызма, да, перад усталяваннем, мы гаворым пра радыкальную урбанізацыю, якой спадарожнічала гэтак жа радыкальная русіфікацыя, каланізацыя. У выніку насельніцтва Беларусі ў пачатку 90-х, ну, большасць жылі ў гарадах, але гэта былі людзі, якія выехалі з вёскі і не прыехалі в горад. Яны ўтваралі вот гэты свет in between, як бы прастору паміж з трасянкай, як бы з праблемнай ідэнтычнасцю, ну і гэтак далей, гэтак далей. Но была ну вот гэтая пазітыўная перспектыва, ну мой бацька, напрыклад, як бы які зрабіў кар'еру ад простага вясковага хлопца да там галоўнага інжынера, вот як бы, ну і гэтак далей, гэтак далей, да? То есть для яго ну вот як бы гэты жыццёвы лёс, як бы ён адназначна паспяховы, да? І праблема ў тым, што в сярэдзіне 90-х якраз-то гэтую нацыянальную ідэю новую не знайшлі. То есть вот чаму адбыўся адкат в аўтарытарызм, да? Не з-за таго, што таму што перад гэтым нацыянальная ідэя была тая ж самая навука. Вот я памятаю 80-е гады, ну, калі я вучыўся, напрыклад, в універсітэце Менск, да? Сама постаць навукоўца, там фізіка, інжынера, ну это як бы постаць амаль культавая. То есть Беларуская акадэмія навук гэта ну вот штосьці, што ну так гучала, да? І вот як бы ну, Стёпін той же самы, які робіць кар'еру філосафа в БДУ і в Беларусі якраз на гэтай хвалі захаплення навукай. Ён сам фізік, філосаф, там вот як бы разважае пра навуковыя тэорыі, а потым з'язджае ў Маскву і абсалютна здзьмуваецца, хаця там ён там і дырэктар інстытута, но там ён з гэтай навукай нікому не патрэбны. То есть ён мог быць культавай постаццю только в Менску 80-е, 70-е гады. Пасля таго, як вот гэтая навука скончылася, да, і мы вот вскочылі з сітуацыю там посткамунізма, ён ніхто і нікому абсалютна не цікавы. Ну, это... Мне вот, я вот на фоне 2 філосафаў таксама адчуў у сабе нейкі такі здольнасці да лёгкай філасофіі. Мне спадабалася гэта думка, што вынікам от адсутнасці ў нас нацыянальнай ідэі і стаў гэты наш беларускі аўтарытарызм. Як вынік, калі мы вот прыгадвалі словы Александра Рыгоровича пра тое, што не дараслі мы яшчэ да нацыянальнай ідэі, можа, ну не сам зразумеў, а яму давялі, што з'яўленне у нас нацыянальнай ідэі гэта смерць аўтарытарызму. Давайте я просто еще добавлю. Просто вот я опять вот к этим 20-м годам вернусь. Просто совершенно недавно добрался до этой литературы, и сейчас ее так массово читаю. И там, в общем, ситуация очень похожа на белорусскую. Ну, вот для меня, да, человек со стороны. Потому что, ну, и человек, который первый раз с этими текстами сталкивается. Потому что в 20-е годы у латышей, скорее всего, ну, не было никаких вот, как и у белорусов, не было опыта вот существования в качестве национального независимого государства, да.
в 21, 22, 23 годы Конституцию, которую они принимают, да, она абсолютно мега прогрессивная, она просто вот из мира мечтаний, и женщинам эти самые право голосования на выборах, и всем, и никаких нет этих самых запретов на... В общем, в парламент могут избраться все. В общем, такая абсолютно либеральная, возвышенная, там, стерильная, светлая конституция у страны есть, и, в общем, правила, по которым они пытаются играть, ну, люди, которые приходят к власти, это абсолютно либералы и БНФ вот, в Беларуси тогда. Вот. Но оказывается, что народу это не надо. Да, латыши не очень понимают, про что это. Да, и в итоге, да, когда в Латвии появляется господин Улманис, народ его легко принимает. Да, и Улманис с ними разговаривает на одном языке. Я соглашусь с вами, что в 20-е годы и в 30-е годы в Латвии было много латышей из деревни, вот, а белорусы они все-таки чуть больше прожили в городе. Но просто мне кажется, что вот белорус, который так и не понял, что ему досталось, и латыш, который тоже не понял, что ему досталось, и в итоге решил махнуть на все это рукой, на Конституцию, на европейские вот эти вот все штучки, и вот опереться на то, что ему знакомо, да, на, там, не знаю, тогда они опирались на такого крепкого хозяйственника Улманиса, который и выглядел соответствующе, да, здесь они опираются на вот Александра Егоровича. И, кстати, вы сказали про тросянку, который говорит на тросянке, да, то есть ну, его этот русский акцент сильный, да, вот как раз он на это. То есть, и в этом смысле и ситуация в каждой прибалтийской стране 3 раза повторяется. И у литовцев примерно то же самое, и у эстонцев примерно то же самое. Ну, в гэтым сэнсе беларускі аўтарытарызм гэта абсалютна народніцкі праект, гэта працяг той же самай лініі Бакушевіча, таму што канец 80-х, пачатак 90-х, асноўная маса беларускага народа, яна сапраўды завісла ў гэтым свеце паміж і гаворыць на трасянцы. Я памятаю, з якой пагардай ставіліся, ну, напрыклад, там эліты, прычым з 2 бакоў, там і з расейскамоўныя адукаванае насельніцтва, вот інтэлігенцыя гарадская, да, і беларускамоўныя новыя ўжо там як бы эліты, вот да гэтай як бы прамежкавай масы. То есть яна разглядалася як штосьці, што абсалютна не в стане, ну, вот заявіць пра свае інтарэсы, то есть штосьці, што не можа мець свайго голаса, да? А яна знайшла гэты голас і заявіла пра сваю суб'ектнасць. То есть я тут не ацэньваю там добра ці кепска аўтарытарызм. Я просто крышачку захоплены, можа, такім скрыўленым захапленнем інтэлектуала і навукоўца, да, гісторыка ідэяў, вот гэтай дзіўнай беларускай траекторыяй, якая, ну, вот прайшла міма ўсіх падручнікаў. То есть такого не могло быть в принципе, да? То есть элиты заўсёды перамагаюць. У нас адбылася паспяховая, ну, народніцкая, скажем, рэвалюцыя, і вынік, ну, якая усталявала пад сябе вот як бы гэты аўтарытарны рэжым. Далей мне здаецца, што калі казаць пра логіку вот развіцця беларускага аўтарытарызма, а мы якраз пра гэта, ну, аналізуем, сустракаючыся на нашым семінары беларускага калегіума, вот як бы інтэлектуальная гісторыя посткамунізма. Далей была прынята ідэя, што моцная ідэнтычнасць беларуская, ну, вот нацыянальная ідэя, і яна будзе замінаць, умоўна кажучы, добрым продажам і як бы добрым кантактам як з захадам, так і з усходам, ну, пераважна з усходам, так? То есть калі расказваць гісторыі самім сябе, ну, пра тое, як мы добра там грамілі Маскву ў часы Альгерда, то што ж мы тады прададзім як бы в тую Маскву, да, то есть, ну, это вот такая міна запаволенага дзеяння. Яны кампенсавалі вот гэтую адсутнасць ідэнтычнасці узмацненнем самога дзяржаўнага апарата. То есть у выніку склаўся такі вельмі дзіўны баланс беларускі, слабое грамадства і слабая ідэнтычнасць і вельмі моцная дзяржава, якая спрабуе кампенсаваць як бы за кошт, ну, вот як бы сваёй гэтай, ну, вот контроля і вот все гэтыя адсутныя механізмы самаарганізацыі як бы грамадства. Іншая рэч, што апошнія 5 год мы відавочна назіраем сітуацыю, калі гэтая схема вычэрпваецца. Грамадства становіцца сапраўды ўсё больш моцным і моцным,
яно знаходзіць механізмы самаарганізацыі новыя, ну вот гэтыя все мікрапалітыкі, там як бы гарадскія палітыкі, фейсбукі, краўдфандинги, то есть вот дзіўным чынам сама цывілізацыя падкідывае нам сёння інструменты і механізмы выбудовы і выстройвання беларускай нацыі не зверху, не з перспектывы дзяржавы, а вот снізу з гэтых лакальных мікрасупольнасцяў. І я думаю, што это вот як бы асноўны шанс беларускай ідэі, беларускай ідэнтычнасці і асноўны ресурс, ну вот як бы развіцця беларускага грамадства, ну, на бліжэйшае дзесяцігоддзе. І ўсё ж нацыянальную ідэю фармуляваць вот у сённяшніх умовах і того, што маем сітуацыі, хто, на ваш погляд, мусіць: інтэлектуалы, палітыкі, грамадства, яна сама сабой аднекуль знізу павінна нарадзіцца з мас народных. Хто і на якой мове? Вот глядзіце, калі мы дамаўляемся, што нацыянальная ідэя пачынаецца з выстройвання месца, прасторы, да? Куды мы скідываем там дровы, там запаліваем гэтае вогнішча, і на агеньчык паціху збіраюцца, ну, самы розны народ, каб пагрэцца, вот, паглядзець, пагаварыць, то тады атрымоўваецца, што кожны падкідывае в меру сваіх магчымасцяў, каб трымалася вот гэтая супольная размова пра нацыю, пра будучыню, пра ідэнтычнасць. І інтэлектуалы, і палітыкі, і бізнесмены, і вот мы ж назіраем гэты працэс, да? Калі раней думалі, што, ну, вот 3 філосафа там все вырашаць, альбо там як бы палітыкі як бы вот збяруцца і раскажуць беларускаму народу, то цяпер стала зразумела, што, ну, вот все больш складана, да? І вот я чамусьці прыгадаў 2004 год, Голландия, Амстердам, Джордж Стайнер, один, ну, з таких легендарных еўрапейскіх інтэлектуалаў, выступае перад еўрапейцамі з лекцыяй, якая называецца «Ідэя Европы». Вот, як бы, як беларуская ідэя Европы. І ён пачынае гэтую лекцыю з заземлення, кажа, што не думайце, што вот як бы ідэя Европы гэта, ну, вот штосьці такое ўжо завумна-абстрактнае. Што такое ідэя Европы? Гэта кавярні, кафе. Вот як бы Европа пачынаецца там, дзе ёсць кавярні, в якіх мы збіраемся і абмяркоўваем супольныя справы. В гэтым сэнсе гаворыць, вот, брытанскія пабы — гэта ўжо не зусім Европа. Амерыканскія там як бы бары, да, нью-йоркскія, там з Буковскі, ну, со всеми этими персонажами, гэта ўжо не зусім Европа. Вот. А другое, Европа там, дзе мы ходзім па горадзе пешкі. І там, дзе вуліцы нашых гарадоў называюцца імёнамі гістарычных персонажаў і, ну, вот, розных падзеяў. Не так важна, якіх, вуліца Леніна там ці Вітаўта, да? Но это як бы нейкая гісторыя. Гэта не 4-я авеню, там як бы ці там паўночна-заходні кірунак. Ну, там і далей ён пералічваў. То есть вот як бы і тут вот калі мы слухаем Стайнера, мы разумеем, што да, мы в гэтай еўрапейскай ідэі цудоўна знаходзімся, а рэнесанс вот всех гэтых кавярняў менскіх, якія открываются як грибочки, і дзе сапраўды можна сустрэцца і пагаварыць на першых паверхах, там як бы все. То есть у нас росквіт еўрапейскай ідэі, да, можна сказаць. Ну, сорі, я. Да, вот, а ўсё ж таки мова важна ці не, вот на якой вот гэтыя вот, ну, дровы там подкидываются ці не? Важна не мова дроваў, да, то есть не на якой мове мы фармулюем нацыянальную ідэю, а мова, якое месца і ролю займае як бы мова вот як бы в нашай супольнасці. Таму што мы абсалютна па-ідыёцку супрацьпастаўляем, ну, напрыклад, там як бы беларускую мову і расійскую гаворым. Ага, мы все гаворым там як бы па-расійску, да, і это страшна, а ці ваша беларуская мова. Хаця мы самі разумеем, што насамрэч як бы норма моўная ў Менску — гэта дасканалы білінгвізм.
Вот калі мы можам пераходзіць, скажем, с адной мовы на другую і не заўважаць, хто на якой мове сфармуляваў свае разумныя ці неразумныя думкі. І наша задача, па-першае, пашыраць гэты білінгвізм, то есть, пашырыць беларускую мову так, каб яна стала абсолютно нормальным інструментам, всех людзей, да? То есть навучыць гэтай мове. Не перайсці на яе, там, адабраўшы штосьці ў кагосьці. Да? Па-другое, беларуская мова знаходзіцца ў цэнтры беларускага культурнага поля не таму, што яна лепшая за нейкую ангельскую там, ці расейскую, а таму, што беларуская мова – гэта дасканалы праваднік, які адкрывае для нас суседзяў. То есть, валодаючы беларускай мовай, ты разумееш паляка, свой в украінскай прасторе, і табе не так самотна в Вільне, сярод літоўцаў, таму што, Герэй, там, Лабадзена, штосьці, ўжо в беларускай мове замацавалася. Да? Москва таксама разумее па-беларуску. Я думаю, як наш дыалог. Я кентавр. Да. То есть беларуская мова страшна важная, да? Но яна, як часам жартуюць, кепска прыгатаваная. То есть просто яна па-ідыёцку прыгатаваная, я бы нават сказаў. То есть ёй тыкаюць не ў тыя месцы, не тыя людзі і не з тымі мэтамі. Мне вельмі шкада, але трэба закругляцца, завяршаць нашу праграму. І на заканчэнне я мушу такое банальнае, цалкам, можа быць, не філасофскае пытанне, але ўсё ж такі на заканчэнне для падвядзення выніка задаць. Але ўсё ж такі асабіста для сябе. Вы сфармулявалі нейкую сваю нацыянальную ідэю Ігора Бабкова? Вы такую можете прапанаваць беларускаму народу, да? Да, народу на абмеркаванне. Тут сядзіць увесь народ і а давайте абмяркуем маю такую ідэю. Зміцер, я якраз падрыхтаваў такую прапанову для беларускага народа. Рояль, доставайце. Цяпер меня даўно цікавіла такое дзіўнае беларускае слово даглядаць. Калі перакладаць, шукаць пераклады на расійскую мову, да, присматривать. Мы самі разумеем, што даглядаць, скажем, бацькоў можна, калі яны ў старасці, но присматривать за родителями, это уже присматривать, это такое крышку полицейское адразу, ассоциация. То есть, калі шукаць нейкае ёмкае слово для мяне, якое бы знаходзілася ў цэнтре такой беларускай ментальнасці, гэта клопат і дагляданне. Прычым гэты клопат і дагляданне скіраваны як на рэчы лакальныя, так і на рэчы універсальныя. Дагляданне саміх сябе, самой супольнасці, клопат пра супольнасць, беларускае грамадства. Да? Мы все разам мусім апекавацца гэтым грамадствам, думаць, як яго ўладкаваць, як найлепей. Клопат даглядання таго лапіка быцця, які нам дадзены, то есть зямлі. То есть гэтае пачуццё тутэйшасці, прывязанасці да зямлі. Да? Мы думаем, колькі мы там зарабілі грошай, но разумеем, што прыгожыя вуліцы, там прыгожыя дамы, прыгожыя мястэчкі, да, прыгожыя урочышчы і нейкія выгараджаныя месцы, это тое, што грэе душу беларуса. Да? Клопачі і даглядай. І трэцяе, гэта клопат пра чалавечае ў чалавеку, то есть клопат пра саміх сябе, да, пра чалавечую душу. Таму што так, як мы даглядаем супольнасць, так, як мы даглядаем, скажем, зямлю, гэтаксама мы мусім даглядаць сваю свядомасць, свой розум, сваё жыццё, то есть браць на сябе адказнасць і гэтаму вучацца. То есть філасофія гэта якраз пра гэта, пра клопат, пра сябе, пра дагляданне сваёй свядомасці, свайго розума і сваёй душы. Так што мой падарунак беларускаму народу. Каб беларускі народ дагледзеў сябе, сваю радзіму, свой падворак і сваю жывёлу на гэтым падворку.
Дзякуй вялікі, спадар Ігар, ад еўрапейскага радыё і ад нашых партнёраў крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Вось з удзячнасцю за ўдзел у нашай праграме такі вось кубачак беларус, які імкнецца ў пошуках нацыянальнай ідэі. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, Ігар Бабкоў, гісторык ідэй, філосаф. Ідэя X на Єврорадіо.